больш рэальны варыянт гэта калі пачобута возьме з сабою да Польшчы беларускі міністр замежных спраў. Тое сапраўды ўжо мы пра гэта з беларускім рэжымам размаўлялі яшчэ пры папярэднай уладзе ў Польшчы, калі прэм'ер-міністрам быў Матeusz Маравецкі, а міністрам замежных спраў Беларусі быў Уладзімір Макей. Тады ў Польшчы была сустрэча міністраў АБСЕ, і адзін з варыянтаў, пра канкрэты якога мы ўжо дамаўляліся вельмі так падрабязна, канкрэтна. Гэта быў варыянт, калі Макей прыязджае на гэты саміт, на гэту сустрэчу, але ён прыязджае не сам, а з Анджэем Пачобутам. Нешта здарылася тады, ну, акрамя, канешне, смерці самога міністра, але нешта здарылася такога, што гэтыя размовы з беларускім бокам спыніліся. Знаючы міністра Сікорскага не першы год, я не думаю, што ён першым крокам падчас нейкай адлігі нашых зносін з Беларусію рашыўся бы паехаць да Менска, таму што ён вельмі цяжка перажыў 10-й год, калі Лукашенко яму асабіста паабяцаў, што выбары пройдуць нармальна, а яны ў 10-м годзе не прайшлі нармальна. І Сікорскі тады вельмі гэта, ён вельмі эмацыйны палітык, дарэчы, і ён гэта запамятаў. І значыць, я не думаю, што ён бы пашоў на нешта такое, як першы крок да адлігі. Магчыма, нейкі там 5-й ці 10-й, але не першы.